Вітаю вас у студии Артур Смоляков. Сегодня ў выпуску. Адкрыўся рух па новым мосце праз заходнюю дзвіну ў раёне Рубы. Гэта адзін з галоўных аб'ектаў, які ўваходзіць у 4-ты пускавы комплекс паўночна-заходняга абходу Віцебска. У Віцебску прайшло ўрачыстае пасяджэнне і святочны канцэрт, прысвечаны дню кастрычніцкай рэвалюцыі. У Віцебскім раёне перапахавалі астанкі ваеннаслужачых, якія загінулі ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Адкрыўся рух па новым мосце праз заходнюю дзвіну ў раёне Рубы. Гэта адзін з галоўных аб'ектаў, які ўваходзіць у 4-ты пускавы комплекс паўночна-заходняга абходу Віцебска. Святлана Макаева адной з першых праехала па новай пераправе. Гэтыя здымачныя планы рабіліся 2 гады таму ў кастрычніку, калі дарожнікі вырашылі прымеркаваць да свайго прафесійнага свята пачатак будаўніцтва новага моста праз заходнюю дзвіну побач са старым, які быў пабудаваны ў 1976 годзе. З цягам часу інтэнсіўнасць руху ўзрастала і нагрузка на мост таксама. На данном участке дороги постоянно действовали ограничения, как по скоростному режиму, так и по грузоподъемности. Строительство же нового моста позволит снять все эти ограничения, увеличит значительно пропускную способность и безопасность дорожного движения на данном участке автомобильной дороги. Строительство моста велось в рамках государственной инвестиционной программы, началось оно в 2014 году. В целом на строительство данного моста было затрачено 13 миллионов деноминированных белорусских рублей. За 24 месяцы ўзнялося вось такое складанейшае архітэктурнае збудаванне. Праект з прымяненнем унікальных тэхналогій быў распрацаваны інстытутам Белгіправдар. Упершыню маставыя апоры узводзіліся на даламітныя грунты, якія залягаюць на дне ракі. Технология устройства этих опор самих на доломите впервые нами опробована в Беларуси на этом сооружении. Перед пуском движения проводили испытания научный институт Белдурнии, проводились при помощи специализированных инструментов специальных. Испытания проведены успешно, получено положительное заключение. Мост выдерживает все нагрузки, которые к нему предъявляются. Даўжыня новага моста склала 230 метров, шырыня дорожнага палатна 10 метров, пешаходныя тротуары по метру. Дарога М8 з'яўляецца міжнародным транспартным калідорам, звязвае межы России и Украины. Таму і рух тут вельмі інтэнсіўны. У 11 гадзін быў дадзены старт руху на новым мосте. Дорожники молодцы, вот я здесь часто езжу, путепровод шикарнейший, вот развязка. Потом мост вообще так быстро сдали, красивейший мост. Зараз перед кіраўніцтвам Віцебскага аўтадара і моста Буда ставіцца задача правесці рэканструкцыю старога моста і ў будучым годзе цалкам завершыць 4-ты пускавы комплекс паўночна-заходняга абходу Віцебска. Атрымала асалоду праехаць па новым мосце і наша здымачная група. Святлана Макаева, Дмітрий Котаў, навіны Руба, Віцебск. У вёсцы Кузьмянцы Віцебскага раёна сёння перапахавалі астанкі 18 воінаў. Іх імёны ўстанавіць не ўдалося. Ні ўзнагарод, ні асабістых рэчаў не было знойдзена. Вядома толькі, што астанкі належаць чырвонаармейцам, якія ў складзе 33-й арміі вялі крывапралітныя баі за вызваленне Віцебска. На цырымоніі перапахавання пабывала наш корэспандэнт Інна Кірыенкава. На тэрыторыі Шапечынскага сельскага савета больш за 7 месяцаў стаяў фронт. На працягу 10 кіламетраў ад Шапуроў да Кузьмянцоў ішлі жорсткія баі. Войскі чырвонай арміі наступалі на Віцебск і неслі велізарныя страты. Абарона фашыстаў была моцнай. Тысячы салдат знайшлі вечны пакой на гэтай палітай крывёю зямлі. Отсюда 3 километра деревня Зазыбы. Там с войны все траншеи, все оставшись в нормальном состоянии. Ну, перекапаны. Когда нам было, может, по 10-12 лет, кости валялись. Ну, тогда на это, наверное, никто не уделял внимания. Ну, а теперь должен быть захоронен каждый солдат. Астанкі гэтых 18 воінаў былі знойдзены вясной падчас правядзення вахты памяці маскоўскімі пошукаўцамі. І вось нарэшце іх прах перадалі зямлі. Узнавіць іх імёны практычна немагчыма. Ніякіх асабістых рэчаў адшукаць не ўдалося. Это они останки зимы 44 года, конечно, или начала июня, когда началась операция «Багратион». Перед началом операции «Багратион»
проводилась разведка боем по деревне Шарки. И именно эти останки подняты перед деревней Шарки. Конечно, безусловно, по остаткам амуниции все они принадлежат воинам Красной Армии. Предположительно, это воины 33-й армии, которая здесь вела бои зимой 1944 года. И в июне месяце это воины 251-й стрелковой дивизии, которые вели здесь разведку боем. Вайна не скончана, пакуль не пахаваны апошні салдат. Месцічы заўважаюць, што яе рэшткі яшчэ доўга будуць нагадваць пра сябе і лічаць сваім абавязкам захаваць памяць пра загінуўшых. Это правильно. Мы должны помнить каждого нашего солдата, который погиб на этой земле. А колькі яшчэ безымянных салдат пакоіцца ў гэтай шматпакутнай зямлі? Інна Кірыенкова, Леонид Табола, навіны, Віцебскі раён. Напярэдадні свята Дня кастрычніцкай рэвалюцыі ў Віцебску прайшлі ўрачыстасці з нагоды гістарычнай даты. Сабраліся ветэраны, прадстаўнікі грамадскасці, гарадской вертыкалі ўлады і моладзь. Падчас урачыстага сходу узгадалі гістарычнае і сацыяльнае значэнне кастрычніцкай рэвалюцыі. І хаця са дня магутнага залпу «Аўроры» прайшло шмат часу, лепшыя традыцыі працягваюць жыць і зараз. Мы будем отмечать этот праздник, пока мы будем живы. И мы надеемся, что этот праздник и молодежь, которая, глядя на нас и глядя на те усилия, которые мы прилагаем по патриотическому воспитанию молодежи, продолжит наши эти традиции, и мы уверены в светлом будущем нашей страны. Надыходзячаму святу была прысвечана канцэртная праграма з удзелам творчых калектываў горада. У наступным годзе краіна адзначыць векавы юбілей са дня кастрычніцкай рэвалюцыі. Чырвоны дзень календара. Беларусь амаль адзіная краіна на постсавецкай прасторы, якая захавала традыцыю адзначаць дзень кастрычніцкай рэвалюцыі. Сёння падзеі 1917-га ацэньваюць па-рознаму, але няма сумнення ў тым, што чырвоны кастрычнік змяніў ход сусветнай гісторыі. У Савецкім Саюзе 7 лістапада адзначалі са сцягамі, транспарантамі і мітынгамі. Што яшчэ памятаюць і чаго не ведаюць пра гістарычную дату новае пакаленне, высвятляла Юлія Устинова. Залп «Авроры», Зимний дворец, но это мы учили в школе. Я сама родилась в октябре. У меня дедушка был такой вот ярый революционер. Он 1917 года рождения сам был. И вот он хотел назвать меня даже Октябриной. Ну, к счастью, этого не случилось, и меня назвали Евгенией. Кастрычнік 1917-га праз амаль стагоддзя многія ўспрымаюць нароўні з міфамі старажытнай Грэцыі. І калі сёння дзяўчынку называюць «Аўрорай», то хутчэй у гонар багіні ранішняй зоркі, чым крэйсера, пад залпы якога бальшавікі штурмавалі зімовы. День... Я не помню. Да. Какой-то праздник? Что за день? Что за день? 8 ноября. Революция? Вот этот вот человек, вот знаете, кто это? Это Ленин. Да, знаю. Тым часам у Беларусі 7 лістапада дзяржаўнае свята – дзень кастрычніцкай рэвалюцыі. Старэйшаму пакаленню больш звыкла казаць вялікай кастрычніцкай сацыялістычнай рэвалюцыі. 7 ноября, день Октябрьской революции, когда мы учились, конечно же, этому уделялось большое внимание. Любимый день. Почему, расскажите? Ходили на демонстрацию, весело было. Я им тоже рассказываю, вот идем мимо. Все помним. Самый лучший день в этом мире. Конечно, есть какая-то ностальгия. Вот все-таки был праздник, много людей собиралось. Здесь проходили по этой площади. Сёння няма тых шумных дэманстрацый з лозунгамі на чырвоных палотнішчах. Здымкі святочных шэсцяў і дэманстрацый у абласным цэнтры жывуць на чорна-белай стужцы архіваў Віцебскай студыі тэлебачання і ў памяці віцебчан. Наше прошлое, нашей страны. 7 ноября, ну как-то со старых лет демонстрации какие-то, ну а сейчас как бы обычный рабочий день. Напамін пра падзеі вялікага кастрычніка побач з намі не толькі 7 лістапада. Помнікі Леніну, памятныя дошкі, назвы віцебскіх вуліц, у гонар падзей і дзеячаў рэвалюцыі. 7 ноября, что за день такой? Красный день календаря. Ленин сверх царя. В этот день. Вообще он праздновался раньше в октябре, но он теперь празднуется в ноябре. Сёння ў беларускіх школах кастрычніцкай рэвалюцыі прысвечаны адзін параграф у падручніку 10 класа. Адна лекцыя ў ВНУ. Трактаваць падзеі амаль векавой даўніны можна па-рознаму. Значнасць кастрычніцкай рэвалюцыі для Беларусі падкрэсліваюць гісторыкі. Это
проблема национальной государственности белорусов. Никто до октября об этом не говорил. И только, опять же, лозунг большевиков, сформулированный Владимиром Ильичем Лениным, четко определял право наций на самоопределение. Именно Великий Октябрь подарил белорусам, собственно, белорусскую государственность в форме Белорусской Советской Социалистической Республики. Ранкам 7 лістапада да помніка правадыру сусветнага пралетарыята традыцыйныя чырвоныя гваздзікі прынясуць тыя, для каго гадавіна кастрычніцкай рэвалюцыі святочны дзень. Так ці іначай, гэта дата значная веха ў гісторыі нашай краіны, якую трэба ведаць. Юлія Устінова, Олег Чарняк, Леонид Табола. Навіны Віцебск. Сёння, 4 лістапада, на 77-м годзе жыцця не стала Владимира Пятровича Мальчикова, былога кіраўніка тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Для большасці сучасных карэспандэнтаў, аператараў, інжынераў і тэхнікаў ён быў не толькі дырэктарам, а чалавекам, які паверыў, прыняў, навучыў і на ўсё жыццё захапіў тэлевізійнай прафесіяй. Владимир Пятрович прыйшоў на студыю ў 1971 годзе асістэнтам кінааператара. Працаваў аператарам, тэлевізійным рэпарцёрам. У 1981 ён ужо уласны карэспандэнт Дзяржтэлерадыё БССР па Віцебскай вобласці. Пятровича, як яго з любоўю называлі калегі і сябры, асабіста ведалі і паважалі кіраўнікі заводаў і простыя рабочыя, артысты і генералы. Ён з кожным мог знайсці огульную мову. Более профессионального человека в своей жизни, вот именно по операторству, я, наверное, не встречал. То есть человек, который один мог снимать, один сам же писал тексты, сам же как-то монтировал кино еще в то время, потом уже перешли на видео. Он всегда находил подход к каждому человеку. Так как он был сам в свое время оператором, поэтому он понимал всю эту нашу кухню, вот, изнутри знал. Поэтому относился к нам всегда с теплотой, ну и со строгостью. Поэтому какие-то там наши недочеты всегда видел, всегда об этом говорил. Вот. Но если что-то хорошо получалось, тогда нас хвалил. У 1994 годзе Владимир Пятрович Мальчиков назначаны старшынёй Віцебскага абласнога тэлерадыёаб'яднання. Ён быў душой студыі, неабыякавым чалавекам, няспынным ініцыятарам шматлікіх ідэй і праектаў. Шмат сілы і энергіі аддаў адкрыццю новай радыёстанцыі «Радыё Віцебск». Дзякуючы яго намаганням, арганізатарскім здольнасцям і захопленасці, на блакітных экранах з'явіўся легендарны 6 ТВК, які быў першым і адзіным сярод усіх студый тэлебачання. Владимир Пятрович быў удастоены ганаровага звання «Заслужаны дзеяч культуры». Владимир Петрович Мальчиков был телевизионщиком легендарным. И именно им были заложены те основы профессионального мастерства, по которым и до сих пор работает Витебская студия телевидения. Именно при его помощи, его стараниями был открыт первый телевизионный канал, который вещал на всю Витебскую область. Это было первое местное телевидение, и он всегда болел за местное телевидение. Местное телевидение было смыслом его жизни. Я очень благодарна Владимиру Петровичу, который более 20 лет тому назад предложил мне перейти с дикторской работы на должность редактора. Поверил, помогал, поддерживал. И сегодня я уже не представляю свою жизнь без этого дела. И я очень сожалею, что его больше нет. Традыцыі, пачынальнікам якіх быў Владимир Пятрович Мальчиков, калектыў ТРК «Віцебск» імкнецца працягваць і сёння. Амаль усе, хто працуе на студыі тэлебачання, лічаць сябе яго вучнямі. Вспоминаются его слова, как он к нам обращался. Он говорил: «Девочка моя». Вот что-то в этом такое есть отцовское, что-то наставническое. Он очень болел за нас, он следил за нашими успехами, он подсказывал, когда мы в чем-то были неправы, и он относился к телевидению как к родному дому. И он об этом говорил. И это, наверное, самое главное, чему он нас научил. Относиться вот к этим стенам как действительно к родному дому. И когда уже много лет был на заслуженном отдыхе, каждое его утро начиналось с выпуска новостей на радио. Он не пропускал ни один выпуск новостей на телевидении. Он смотрел все наши программы, он звонил, он давал советы, он переживал за каждого ведущего. Я думаю, что такого верного и такого преданного телезрителя у нас уже не будет никогда. И большинство из тех ребят, которые работают сейчас в нашем коллективе, они считают себя его учениками. Развітанне з Владимиром Мальчиковым пройдзе 6 лістапада у рытуальнай зале Віцебскай абласной клінічнай бальніцы з 10 гадзін раніцы.
На гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся і да сустрэчы. У ближайшие сутки по области чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'я. У асобных районах снег, мокрый снег. На асобных участках дорог галалёдзіца. Ветер паўднёва-заходні з пераходам на паўднёва-ўсходні 3,8 метров за секунду. Температура паветра ночью -3, -6, днем -1, +3. У Витебску чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'я. Ночью пераважна без ападкаў. Днем кароткачасовы снег, мокрый снег. На асобных участках дорог галалёдзіца. Температура паветра ўначы -4, -6, днем от -1 до +1 тепла.